Всім прывітанне, гэта Чык-Чырык, бла-бла-шоу, Еўрарадыё, якім Алексей Сапрыкін. Павел Свердлоў. І всё. І што? Як это ўсё? А твітарскія? І ўся армія твітарскіх распавядаюць вам пра самыя галоўныя падзеі тыдня з самымі якаснымі аналітычнымі назіраннямі. Абсалютна. Вось такой звычайна у нас і атрымліваецца. Ну бомбілі. Шмат тэм сёння. Вось адчувальна, уже можна цяпер сказаць, да? Гэтае страшнае слово. Прыйшла восень. Завялі памідоры. Людзі вярнуліся да экранаў кампутараў. Да свае прывычныя справы. Да, все ўжо бульбу, відаць, выкапалі там. Ужо? Ну, я думаю, што да, цёпленька было. Вось, і пачалося, сябры, тэм у нас сёння рэальна шмат. Будзем караценька па кожнай. Да, і пачынаем, як звычайна, ну, з такого філасофскага і якраз такі надзённага твіту. Джипсенков піша нам вось такое назіранне, сябры. Аднагодкі, перастаньце адводзіць дзяцей у першы клас. Мы ж маладыя яшчэ. У нас же яшчэ ўсё жыццё наперадзе. Алло. Это я так разумею, што ён за прыватную адукацыю агітуе. Колькі яму гадоў, ты ведаеш? 35? Каля 30 там. 35. Бок аднагодкі ў дзяцей у першы клас. Ну, цяпер позна дзеці нараджаюцца. Але, ну, за прыватны, бок не вадзіце ў першы клас. Вучыце дома. Вучыце дома? Ну, адразу ў другі. Я памятаю, што я яму на гэты твіт адказаў, што мае аднагодкі ўжо з выпускнога дзяцей як бы забіраюць, да? Вось, а мне там нехта адказаў, што яго аднагодкі ўжо на IPO кампаніі свае выводзіць. Карацей, проста час. Недавно убачыў такі жарт, ведаеш, там 2000 гадоў да нашай эры, 28 гадоў чалавеку, говорит, ну все, я пражыў добрае жыццё, 2 разы з'еў ягады. У сярэднія векі 28 гадоў чалавеку, говорит, я працую, у меня 14 дзяцей. Сёння 28-ходкі такі, я не ведаю, чым мне займацца ў жыцці, я яшчэ хочу пагуляць. Яшчэ хочу пагуляць, усё жыццё наперадзе. У першы клас дзяцей ён будзе адводзіць калі? У 50, мне здаецца, у 40, да? Ну, сябры, жыццё ў кожнага сваё, як бы, да, як яно атрымалася там з дзецьмі і калі, гэта справа ваша, але жыццё на гэтым не сканчаецца. Ну, Джипсенков, Міша, ну, подумай про детей. У людей с детьми жыццё працягваецца, так что не надо так трагічна. І ў Твиттер пишите, калі ласка, поболей і все, что заўгодна. Ось я сказаў, пішыце ўсё, што заўгодна, але некаторыя людзі лепш бы некаторых рэчаў не пісалі і не казалі. Ведаеш, пра каго я? Пра каго? Пра Юлію Навальную, якая на нейкім форуме быў нейкі вялікі форум па бяспецы. Чаго там мы пра Юлію Навальную? Вось. А яна, разумееш, сказала тое, што беларусам, як это наждачкай па... Сярпом па... Да, па всяких розных месцах. Яна такая кажа, наконец, мы найдем и тех, кто рассказывает про необходимость срочно деколонизировать Россию. Найдем. Надо якобы разделить нашу слишком большую страну на пару десятков маленьких и безопасных государств. Правда, объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут. А чему яны штучно об'ядналіся? Ты адчуваеш беларускія вайбы? Ты разумееш, чаму беларусам это вот резануло так, конкретный имперский вайб? Потому что за этими словами Навальной так и бачишь, что в эту ее вот слишком большую страну, которую надо разделить на пару десятков, ну не надо разделять, на ее думку, выходит и наша не слишком большая страна. И вот этот вот общий бэкграунд и культурный контекст. Ну, это яна и про белорусов. Ну, конечно. У нас же у белорусов и русских скажут, это хорошие русские. Ну, вы же ведаете культуру нашу, размаўляйте на нашей мове. Размаўляйте, разумеете, все, да? На концерт Ольги Бузовой вот збираетесь, вся Лида. Украина так само. А Украина так само по-расейску гаворыць. Ну, 50% агульнокультурный нават больше. И вы не чапайте это. Вы не чапайте. Это и не просто не чапайте, а
мы найдем і тех. А што зробім з імі, не удакладніла? А от зараз мы паглядзім думкі твітарскіх на гэтую тэму, таму што, канешне, за гэтае слово все зачапіліся. Вось YNWA Bell піша нам, вось гэта рыторыка, найдём тех на адразу успаміны пра мачыць в сарціле. І такіх рэплаяў, дарэчы, вось у якіх Навальную па месседжы, да, параўноўваюць. Там было нават з Пуціным, што сказаў Пуцін, што сказаў Навальны, там па да, ці, напрыклад, вось глядзіце. Тэме прыкладна адно і тое ж. Яны проста хочуць расеюшку без Пуціна, піша нам тутэйшы, але з усімі гэтымі оркамі, ядзернай зброяй, месцам у вызначэнні лёсу сусвету, каб суседнія краіны былі ў іхняй сферы інтарэсаў, бо адзін язык і культура. То бок Расія з іншым Пуцінам, да? То бок, ну, самі як казаў адзін мастак 190 гадоў таму, адна краіна, адна мова, ці там адна культура, і іншы Пуцін. Да? Караце, тыя ж толькі ў профіль. Да, той же Пуцін, толькі ў профіль. Яшчэ пра вайбы вось гэта, да? Навальная запусціла кампанію «Я, мы, КГБ», піша нам Ігор Кастусёў. То бок найдём, ну, Пуцін, ён же, дарэчы, сам-то адкуль? Сам-то з КДБ. адтуль. Вось, і гэта вось мачыць в сарціле, і найдём яно адтуль. А уяві, яны такія зараз вось вызвалілі, там гэтых палітвязняў абмянялі, Навальна з'ехала ў Еўропу, а это такі прыкрыты манеўр агентурны. Слухай, як так атрымалася ўвогуле, што вот, ну, здавалася б, ну, ўжо, ты жонка забітага палітыка, ты ў Еўропе ўжо колькі гадоў стасуешься там з тымі, і ўсё роўна ў тебе. Мы ж адна страна, у нас же у всіх аднолькава, я это тебе перабіў. Як взяўся? Адкуль взяўся? Адкуль взяўся ты бэкграунд, які аб'ядноўвае тувінцаў, башкіраў? Яны ж любяць сваю краіну. Яны ж сваю краіну любяць. А то, што было да гэтага, ну, это ж было да гэтага. І не ўяўляюць сябе ні ў якай іншай краіне, ні ў якай маленькай, без сваёй вялікай краіны. Вось сарціраў няма в кватэрах. А ў чым яны будуць мачыць? Але ну, на вуліцы. Это все будзе адбывацца недзе ў такім вось. Туалет тыпу скварачнік, шпакоўня. Да. Вось глядзі, што нам Дмітрий Гурневич піша, актыўны ў твітары журналіст. Тубалары піша. Тубалары. Я толькі вось з гэтага твіта даведаўся, што за такі тубалары. Што за тубалары? Адзін з самых старых народаў Сібіры. Іх засталося ўсяго калі 2000. Так. У СССР ім забаранялі размаўляць на сваёй мове, каб быў, відаць, агульны бэкграунд культурны. Да? Каб не забыць яе, яны хаваліся ў лесе і гаварылі, агульны бэкграунд. Ты мусіш ісці ў лес, каб пагаварыць на сваёй мове. Захаваць сваю тоеснасць, правда? І зараз яны змагаюцца супраць перашкодаў вучыць родную мову ў школах. Самі выдаюць слоўнікі і буквары. Вось твой агульны бэкграунд, Юлія Навальная. Вельмі круто размаўляеш. Ёсць і такія больш маштабныя прэтэнзіі да гэтага выказання. Юлія Навальная кажа, што Расія мусіць стаць еўрапейскай дэмакратычнай краінай у міжнародна прызнаных межах, піша нам Йокамат. Але патлумачыць, як краіна, большая частка тэрыторыі якой знаходзіцца ў Азіі, можа стаць еўрапейскай, Юлія не можа. І як яна стане дэмакратычнай, с такими-то парадками. Мы працягваем все к ноге. Давайте і размаўляйце по-руску, і агульны культурны бэкграунд, калі ласка, не забывайце. Як бы яны не хацелі, бачыш, яны не змогуць стаць, бо азіатская частка пераважае. Гэта мы ўжо не такія дурачкі. І нам гэта ўжо надакучыла слухаць вось гэтыя казачкі пра агульны бэкграунд і культуру, да? Да, так і ёсць, бо вось глядзі, што нам піша Паша Жажора. Хай чорт у хату лезе, абы не маскаль, які сабраўся шукаць дэкаланізатараў. Выдатна. Падобна на беларускі нейкі эпас. Я уяўляю сабе там брытанцаў у 60-е, там всякіх розных французаў, які такія афрыканскім краінам. Так,
все стопы у нас с вами, а все ведают французскую мову, да, Ну, в этих ведают, всех краинах? яны У нас ведаюць, агульны да, бэкграунд. да, Ну, куда вы? Остановитесь. І таму Вот. ва Францыю, Брытаніі вельмі, я думаю, простыя ўмовы эміграцыі былым калоніям. Такая ж імперыялістка, як яе пакойны муж, працягвае Паша Жыжора, як і ўся белая расійская апазіцыя, памятаю, як мяне хейцелі, калі аказала, што Навальны імперац. Ну, што? Цяпер усё адназначна. Карацей, добрыя рускія, яны добрыя толькі для сябе, для нас, для украінцаў, для каго заўгодна, яны ўсё роўна ворагі. Ну, вось такое вось адкрыццё. Але не ўсё так проста, не ўсё так проста, Алексей, таму што вось згадаў я ўжо Бузаву Так. імгненна. А ў чым сюжэт? А ў чым Сюжэт у сюжэт? тым, што направду, што это Бузава ў сваім інстаграме паведаміла, што на яе канцэрт сабралася 100 000 чалавек у Лідзе на дзень горада. Сама лічыла. Яна сама паведаміла, а далей адно самае лепшае СМІ беларускае, Якое? Еўрарада? у якога скарчаецца на дзве аднолькавыя літары назва. Яно зрабіла з гэтага навіну, што ў Лідзе 100 000 чалавек. У Лідзе насельніцтва 104 000 Так. чалавек увогуле. Але вот, типа, Бузава напісала 100 000. Можна верыць. Прыязджаюць з розных... Было 100 000 ці не. Я асабіста не веру, калі шчыра, што там было 100 000. Па падліках міліцыі, што там? Па падліках міліцыі, па падліках журналістаў УНТ на канцэрце Бузавы было 4853 чалавекі. Вот так вот. Да, значыцца, але людзей было направду шмат. І гэта, канешне, Не можа сказать, не... ведь тревожный звоночек. Тревожно. Але это звоночек, это уже, Это ведаешь, ўжо такі у Хемингуэя такі. Па кім звоніць на звон. ўзвежы маряцкі. Да, ён звоніць па Мгм. нас. Якія назіранні ў твіттерскіх? Вось хлопец у шортах піша: беларуская моладзь абрала свайго прадстаўніка на выбарах 2025. Вось яна, гэтая беларуская моладзь з плакатамі. Оленька, Ага. ты самая А лучшая. вось я памятаю, як былі на Олечка. сапраўды гэтыя мітынгі. У Лідзе таксама быў мітынг. Трыумвірат. Трыумвірат. Это 4 гады таму, ты Так. маеш на ўвазе, перад выбарамі, да? Мгм. І шмат людзей было, да? Было шмат людзей. І мне 100 падаецца, 000. менавіта на гэтым мітынгу Светлана Ціхановская сказала: «Ну, здравствуй, Слуцк». А была ў Лідзе. Замеслі. Ну, тады яны кожны дзень там па 3 гарады, канешне, не мудрено было памыліцца. Маладая палітык Мгм. была яшчэ, як это ўжо калі рок-зорка 20 гадоў ездзіць, так Ну, яна так. ўжо як Тейлор Свифт, бачу, што ў Варшаве вытваряла. Столькі па-польску сказала, і типа міло-мі там вас споткаць і все А такое. Металліка ўвогуле па-польску песню спеў. Ну вось, карацей, ну это уже прафесіянальны Ну. ўзровень, да? А далей хлопец у шортах працягвае, што абралі-то не прадстаўніка, а прадстаўніцу. Ёсць. Ты нездарма Ціхановскую Ёсць, згадаў. ёсць. Ясна табе Ціхановская. Піша нам хлопец у шортах. Все ёсць у нас, так? Легітымнасць пахіснулася. Слухай, а вось, ну, сапраўды, калі б у Бузавай былі беларускія карані. Калі б у Бузавай былі прэзідэнцкія амбіцыі, я думаю, амбіцыі. ты зараз у скажаш. Расіі, уяві, яна абвесціць, што ідзе ў прэзідэнткі. Слухай, ну, І колькі гэтых зязюлек. згадана за толькі, ёй. што Тейлор Свифт Ну. кажуць пра тое, што яна ўплывае на сусветныя эканомікі, і Мгм. калі яна Ну. падтрымае там Харрис, Ну. то Харрис будзе прэзідэнтам. А калі Трампа, нават быў фейк пра тое, што яна падтрымала, ужо нехта Мгм. запусціў фейк, што яна падтрымала Трампа. Сказала, типа, мае Свифціс, галасуйце за Трампа. Не Ольга здаецца. Бузова так яна так не казала насамрэч, просто быў фейк такі. А уявіўся гэтыя блогеры папулярныя вось у Беларусі, які-небудзь Влад А4. Да, ну яны просто сядзяць ціха пад венікам і А як не ім стане высовваюцца. 35? А калі высунуцца, 40 не хочаш? Уже 40? Да, по новым Ах ты. законодаўстве, да. Оленька, Олечка, звяртаю увагу, Баг Almighty. Што это за прадстаўніца? Карач? Ёсць у нас публічны палітык. Ведае... Ольга Карач, Ольга 146% Карач. пагаджаецца хлопец у шортах. Нейкая кабета прыйшла і піша, хтосьці выраш... Кавалькова яшчэ ёсць. Кавалькова, ну Кавалькова там Сышла вогуле. з палітыкі, па-моему. Сябры, не пашкадуеце, знайдзіце в Facebook у Ольгі Кавалькова і паглядзіце Reels. Вы не пашкадуеце, чалавек жыве лепшае сваё жыццё. Ну і дзякуй Богу. Вось. Недавно, дарэчы, інтэрв'ю на Еўрарадыё было пра тое, як яна пасля сыходу з палітыкі.
Хтосьці вырас на вершах Быкова, піша нам нейкая кабета, а хтосьці на творчасці Бузавай. Чыстая праўда, думаю я. Прыхільнікі Бузавай 140%, это разлом, яны не ведаюць, хто такі гэта наш Быкаў, што там з яго вершамі, з Карынай Піцерскім, замшэлыя мімасікі. Дарма, можа быць, яны ведаюць. Можа быць, ведаюць? І той падабаецца ім, і той, і пра вайну, і але Вольга Бузава скрала пра мала палавіну. Беларускія сэрцыкі. Яшчэ адна бамбічная навіна тыдня, міма якой не прайсці, звязаная з планам перамога. Вось як бы новая прадстаўніца моладзі это Вольга Бузава, на яе месце мусіла быць Ціхановск, як у план перамога мусіў прывесці да ўлады на паўгады, да сумленных выбараў, як мы памятаем, да, але вось штосьці пайшло на польскай барахолке OLX распрадают вещи, которые ранее закупались байполом для нужд плана. Таямнічы Александр. Александр. Як вы вылічыць беларускага таксіста, беларускага прадаўца па непаўторным збеге літар. Карацей, тактычныя камізэлькі, спутнікавы тэлефон і іншае там. Які яшчэ можа быць гэта Александр? Што мяне парадавала, што там, здаецца, былі сярдлотаў аднаразовыя наручнікі. 40 штук. Можа ён памыліўся і такі все роўна свае асабістыя рэчы далучыў да гэтых. Думаю, это для кого? А там написано было на OLX, что спrzedam rzeczy, które musiały uczestniczyć w planie перамога. Ну, ты, конечно, твой ўзровень польскай уражвае, Алексей. Не, але пасля Азараў сам прызнаўся, Байпол сам прызнаўся, што ўсё ж такі гэта сапраўды. Ну, ведаеш, ён ва ўсім прызнаецца, што ён там атакаваў нейкія палігоны, што ён там зрываў рэйкі і так далее. Сказалі, бяры всё на сябе. Можа быць, ён схлусіў вось тут. Таксама. Можа, не схлусіў ніводнага разу яшчэ, а ты вот так вот. А можа быць, і ніводнага разу. А мы тут все ўжо на яго. Віктор Карашун піша: мусор застаецца мусором. Люстрацыі неабходныя. Амен. Виктор, ну які мусор? Амен. Ну что такое мусор? Это смецце. Ну давайте все ж таки як это мовы нашай беларускай не пакідайце. Ну так. Каб не умерлі. Не, это памятаеш, што песня My Cope OK і плакат этот. Да, My Cope OK. Прадалі, я сядзеў у адной камеры з хлопцамі, які там гэты плакат. Прадалі перамогу за 300 злотых. 300 нейкіх срэбранікаў новых. Ну, слухайте, ну я все ж таки Азару тлумачыць, што змянілася канцэпцыя плана, можа, уже не разлічваюць захапіць 40 чалавек і закаваць іх у наручнікі. Канцэпцыя. Куды пойдуць сродкі з прададзеных рэчаў? Ён патлумачыў? Патлумачыў, да, пойдуць на рахункі Байпол і на змаганне за перамены за дэмакратызацыю Беларусі. Хоць бы. Ну, як бы. Але вось твітарскія не вераць, быццам бы. Такі перамогі не будзе, пішуць. Ну, такі здрада. Прадалі перамогу, прадалі сцяг. На OLX. Зянон шчепатанчыць на вашых касцях. Ну і вось калажык ад Міхася Ільіна. Гэта вядомы Ленін, які стаіць. Быццам бы кажа, хлопец. План перамога патрэбны. Спадзяюся, што яшчэ каму-небудзь патрэбны, Алексей. Палічым, можа быць, яшчэ якія-небудзь грошы. Грошы, да. А дакладней паглядзім, як іх лічыць адзін чалавек, які ездзіў у Віцебскі універсітэт са стендапам. Гэты знакаміты беларускі стендап. Марусь гаспадарыня з Вільні піша так. Лукашенко сделал предложение студентам. Лучше жить беднее, чем воевать. Чем кто? Лучше жить беднее, чем кто. Опция «жить богаче и не воевать» при его правлении не предусмотрена. Для студентов, принамсі. Выбор такі. Я так разумею фразу «лепш жить бедно, чем и не воевать». То бок, калі хочаце жить богато, можно доведется воевать, да? Тому не выпендривайтесь, берите, что дают, и воевать не придется. Это предвыборный месседж, да?
ад стваральніка беларусы будуць жыць бедна, але недоўга. Так. Да? І ведуцца, слухай, людзі, Думаеш? некаторыя. Ну, это которая без крытычнага мыслення. Вось глядзі, як чай з варэннем нам гэтую навіну паказаў. Два варыянта: ці жыць бедней, чым ці ваяваць, і два стула. Ёсць дзве іголкі, тут таксама ёсць у руках Морфеуса, ну, але два стула. Што думаюць твітарскія? Мы ж тут сабраліся. Цікава. Падаведацца, што будуць твітарскія. Твітарскія лічаць, што гэта... Не, дылема Эскабара гэта нешта іншае. І будзе іранічна, піша Джипсенков, калі спачатку давядзецца пажыць бедна, а потым прыйдзецца ваяваць. Ну, гэта як у Чэрчыля. Як бы сказаць, пішуць у адказе у сэнсе. А сумневы... Чакай, я пра Чэрчыля пачуў, але я уже адкрыў рэплай. А ёсць сумневы, што будзе так? Так, ёсць. У Джипсенкова яшчэ ёсць сумневы, што ўсё ж такі... Аптыміст. Спадзяецца спачатку жыць бедна, пасля павяваць. А што Чэрчыль? Як у Чэрчыля? Ну, як у яго? Калі ты абіраеш паміж ганьбай і вайной, по-моему, так, то... калі ты абіраеш ганьбу, то прыйдзецца і з ганьбай ваяваць. То бок, калі ты паміж беднасцю і вайну абіраеш беднасць, то давядзецца і бедным пажыць, і паваяваць. І вось нават ёсць украінамоўны рэплай роўна такога ж кшталту: будуць і воюваты, і бідна жыты. Як бы я б на месцы людзей крытычна настроеных таксама насцярожыўся б. Калі палітык табе кажа, што трэба рабіць вось гэта, і тады не будзеш рабіць нешта непрыемнае, но тут звычайна ёсць... Не купляйце долары, не купляйце. Да. І хутка памерці дадаюць, то бок жыць бедна, не ваяваць і хутка памерці, а так і будзе скрыньце. Гэты твіт з будучыні вы пакуль не зразумееце, да, то бок... Ну, у нас все заскрынена, мы ўжо... Все, да, нават па тэлевізору вам паказалі. Гэтак заўжды і бывае, пра гэта яшчэ Чэрчыль казаў. Вось, бачыш, там ёсць. Глядзі, Чэрчыль, я думаю, што маецца на ўвазе тое, што ты. Ну, так. Узгадаў. Чаму Лукашенко спусціўся да такой рыторыкі? Жывіце бедна, альбо пойдзеце на вайну. Вольдемар піша нам так: стабільнасць і устойчивое развитие уже не продаются. В Украине нам казалі стабільнасць, по 500, без вайны. Вось, а цяпер гэта ўжо гэта людзі не вераць. Таму трэба пужаць вайной. Беднасць і вайна. Пані беларуска рэплаіць: не прадаецца, как мы знаем, толькі хата бацькоў. Все, шановныя слухачы і гледачы, тут пакупнікоў. Канец. Цяпер будзеце спяваць всю рэшту праграмы. Не прадаецца хата бацькоў. Все, давай, стоп, а то YouTube забаніць за аўтарскія правы. И Беларуси нема аўтарскіх прав. Апошні рэплай: лучше жить богатым, чем голодным, лучше водку пить, чем воевать. Таксама нейкая песенка. Але мне здаецца, што вот это вот водку піць, гэта ізноў нас вяртае ў гэты імперскі дыскурс, які хацелася выціснуць. Не трэба піць гарэлку. Выціснуць сябе. Гарэлка шкодзіць вашаму здароўю. Дысклеймер. А что там у пропаганды? Ну-ка. Песня такая, сябры. Швейцария будет экономить газ, чтобы не замерзнуть зимой. Вось так. 3-ю зиму подряд. Что тут ніяк не замерзает? Что это Швейцария там? Что они себе дозволяют? Что у них есть? Футры? Что у них стены толстые у домах? Что они без газа дровами? Хіба топяць свае дамы, карацей. Хаваюцца ў гарах, там дзе-небудзь, ведаеш, у пячорах. Рэплай, сябры, бедныя европейцев хоронят уже 3-ю зиму подряд, а они нет и все, греются. Якія там у Швейцарыі ёсць алкагольныя напоі? Яны глювайн, можа, п'юць, ведаеш? Гэтым фондю. Фондю. Это ж гарачае нешта, распапленае, да?
Да, деньгами топить будут. Ах, это Швейцария, ну, это ж... Вермин. Причем нашими з вами. Нет, не нашими з вами, а конфіскаванымі ў рускіх алігархаў, напрыклад, якія там у банках. Ты ведаеш, тут як Эскабар, які там таксама паліў грашыма, наркамільярдамі. І класны рэплай, сябры. Добра, што глуханемым у Беларусі пра гэта распавялі. Это для назіральных рэплай. Потому что там сурдаперакладам навіны. Да-да-да, што у куточку экрана быў яшчэ сурдаперакладчык. Ну што ж, цяпер яны ведаюць, у Швейцарыі трэцюю зіму... Швейцарыю не паедуць. Эканомяць газ. Не паедуць. Роман Пратасевіч нечакана з'явіўся ізноў у інфапрасторы, і я скажу табе, у нечаканым контексте. Все конкретно, мне здаецца. Он же казаў, што пойдзе, ему мусіць выплачваць гэта там 8 там, мільярдаў... 7 мільёнаў рублёў налічылі. На траіх, але выплачваць то, можа, толькі ён. Вось, і што он пойдзе там атрымаў спецыяльнасць. Электразваршчык. Ну, вось і все. І вось, зеркало піша, Романа Пратасевича заметили на фотографии собрания молодых сотрудников Минского электротехнического завода. Я думаю, Минский завод, имя Козлова, там у улицы на скрыжаванні Уральской и Долгобродской. И вот, значит, Роман Пратасевич, каб не падманваем, сапраўды сидзіць і бачыш ты сваіх калегаў. Цікавае назіранне. Калегі все у чорных цішотках. А ён-то кашулю апрануў. А кашуля у клетачку. У клетачку? Это, думаешь, символизует? Ну, не, ты думал. А у клетачку. Бок это посидел? Посидел, значит. Значит, дед. Там за им так само у клетачку один хлопец сидит. Да, правда. Некий у полосочку хлопец за им полосочку. Третий роман, видать, там на неким асаблівым довольстві. Не ўсе так падалі гэтую навіну. Вось я так па афармленні мяркую, што гэта точка. Ёсць такі сайт .by у Беларусі. І Наста Костюгова, Лисприт, заўважила, что Пратасевич устроился работать на завод, узнали на какой, тут я уже кекаю заголовка. Ну напиши ты у заголовку, на які, что узнали на какой. Цікаво ж, на який завод він там улоткаваўся. Дай-ка я кликну на ваш заголовок. Але далее гляди, что отбывается. Ранее бывший парень Софьи Сапеги получил диплом электросварщика. Кто теперь Роман Пратасевич? Как некие бывший парень Софьи Сапеги. Александр Лукашенко. Бывший муж Галины Родионовны. Хотя не было, что это я уволю, да? Ты, может быть, это с будучыні? Этот вид с будучыні, да, скриньте. Это уже, мне здаецца, уже яны пережили уже эту историю. Вось. Рассказывай. Давай далее, реплаи. Нормальным человеком стал, пишет нам Волчий хвост. Пацан рабочий, слесарь-ударник. Он мирно трудился на одной из фабрик. Памятаете таким? Это 34, город Гомель. Это не пропьешь так само. А вось Джонни М. пишет нам: интересная судьба. Осталась спиться. Ну, бок, нормальным человеком-то нормальным человеком, але... Якби творчий шлях Пратасевича, журналістика, шерах білоруських виданняў топових, Єврорадіо, там, праз косочку. Было такое. Нехта, там, ким він працював, коли його затримали, я не пам'ятаю. МКБ, фотограф в офісі Світлани Тихановської, далі турма, завод. ПТВ, завод. Да. Треба стакан. Неяк не спіцца. Хаця Макс Брузга, ён выказвае думку, што, магчыма, Пратасевич там і не сваршчыкам працуе. Наверное, і здает местную стенгазету. Спецыяльнасць. Магчыма, працуе па першай спецыяльнасці. А можа, ён сумяшчае і зваршчыкам, і стенгазету. Да, і, канешне ж, сама сабой нейкі апазіцыйна настроены чалавек працуе на мінскім заводзе, вярнуўся з-за мяжы, дарэчы. Вось прыехаў. По большому счету, это примерная карьера Ли Харви Освальда, пишет нам Алексей.
Пытанне толькі адно. Я так скажу, Каго што Пратасевіч будзе страляць? прагноз так сабе, што ж будзе далей тады? Хто будзе тым амерыканскім прэзідэнтам, пры якім ён вернецца ў ЗША? Ці не амерыканскі? Ну, это ты, канешне, увогуле Ці не прэзідэнт? на тонкі лёд выйшаў. Ну, але давай гледачам, давай не працягваць. Давай. Я ж не сцвярджаю, я Адкрытая- задаю Адкрытая пытанне. канцоўка. Кліфхенгер. Адна карта, сябры, геаграфічная, з дадзенымі, з нейкімі, Любім мы такое, бывае у Любім, нас да. перыядычна. пакрыўдзіла палякаў. Вось Мгм. прямо в польскім сегменце Твиттера напісана «Цо за дэбільна мапка». Ну, це за дебільна мапка. А іншы Ні. чалавек піша «IQ в Еўропе». Так. І што мы бачым? Польшча 96,35. Сярэдні. Сярэдні, Мгм. я думаю. Беларусь 101,6. 101,6. Ну і іншыя краіны, як бы, атрымліваецца, што Беларусаў больш. Польша толькі крыху Мгм. апярэджвае Расію, ну і Беларусы так. самыя, по-моему, там разумныя атрымліваюцца. але больш за сотку у 3 краін. Вось я бачу так наўскідку, больш за Фінляндыя, сотку. Эстонія. Фінляндыя, Нямецчына, А, Эстонія, 4 краіны. Эстонія і Беларусь, сябры. Вось так. Можаце радавацца. Шмат пытанняў. Мгм. І твітарскія нашы родныя задаюць іх. А што ж, яны пытаюцца, здарылася з беглымі? Па БТ ўжо паведамілі, што гэта ўсё таму, што ўсе беглыя ў Польшу з'ехалі. А, быццам То бок, і Панізіўся, абваліўся. польскі То бок абваліўся. памер чэлесаў павялічыўся? Это папярэдняя Мгм. мапка, на якой у Польшчы відавочны прагрэс. Так. І ўсе такі, ну это ж беларусы. Або, можа быць, проста не паспелі яшчэ ўсіх беглых улічыць у гэтую мапку. А можа Так быць, што наступная эдыцыя будзе гэтай мапкі. Нашмат у Польшчы будзе вышэйшы інтэлект. а можа быць і праўда, чакаем у прапагандзе гэты сюжэт. Ну і яшчэ крыху рэплаяў. Где был этот IQ в 1994-м, когда выбирали президента? Не, ну ладно, слушай, за 30 годов Мой любимый могут реплай. отбыться Мой тектоничные любимый измены у IQ. Вот что значит с детства делить все цены на курс долларовыми, сябры. Практыкаванне ментальнае, якое кожны беларус з дзяцінства праварочвае па некалькіх разоў за дзень, за тыдзень, Ну так. як хто. У кожны паход у краму. Калі такія разумныя, то чаму ж не багатыя? Ну это традыцыйна, Ну. да? Калі вы такія разумныя, Таму то што чаго строем не няма ходзіце? вайны. Не хотим воевать, як сказаў адзін тут палітык у Віцебску, да. Ну, сябры, трэба рабіць высновы. Увогуле, мне здаецца, што не шмат апошнім часам у беларусаў нагодаў Для радасці. расправіць Плечы. плечы Крылы і сказаць: распушыць. да, мы адна з 4 у Еўропе нацый, па падліках вон не ведаю каго, Брытанскіх вучоных. але IQ у нас сярэдні ў краіне больше за сотку. Найвышэйшы ва ўсёй. Найвышэйшы ў Еўропе. Выкусіце. Ну, калі ўжо мы пра Польшчу, то крыху пра польскіх патрыётаў. Давай, так. твіт цікавы. Хлопец Яўген Ліцвін распавядае пра такую сітуацыю, размаўляў з палякамі, што такое польскі патрыятызм, які ён. Яны кажуць, што калі атакуюць Польшу, нехта, яны першымі з'едуць в Іспанію, Канаду, у ЗША. Смех гэтай сітуацыі, піша нам Яўген, у тым, што атрымліваецца, што ён большы патрыёт Польшчы, чым гэтыя палякі, бо яму бегчы няма куды, ён атрымліваецца будзе ён ужо збег. Грамадзянін Беларусі, хутчэй за ўсё, да, па-беларуску піша, абараняць Польшчу ад іншаземных захопнікаў. А як жа гэтыя вось маршы 11 лістапада? Это што такое? Польскі Дзень незалежнасці, незалежнасці. да? Гэта як калі вайна скончылася, да? Вось гэта ўсе не выходзьце іншаземцы на вуліцы 11 лістапада. Бо там польскія патрыёты, да? На вуліцах гэтым вечарам. Такія, агрэсіўныя, якія б маглі, напэўна, абараніць свой родны край.
ад гіпатэтычнай Не, ну мне здаецца, што ён навалы. не з такімі размовамі. Не? З такімі размова можа кароткая апынуцца. Там будзе спер далей на Украіны. Да, і ўсім, нават калі ты беларус. Але твітарскія вось IQ ўсё ж такі, разумееш, не прап'еш. А ці ёсць сэнс куды-небудзь бегчы? Калі вайна з гэтымі палітыкамі, мамлямі дабярэцца і да Іспаніі, і да ЗША, і да Канады. То бок, да, паляк, ты можаш думаць, што ў Канадзе ты выратуешся, і не трэба будзе абараняць сваю радзіму. Ну гэта як, ведаеш, з затрыманнем Пуціна ў Манголіі. Як бы не затрымалі яго ў Манголіі, таму што Манголія залежна ад Расіі у энергетычным плане, і все такі, ясна, зразумела. Так, і я чытаў твіт пра тое, што так будзе і з 5-м артыкулам НАТО, калі што-небудзь здарыцца. Ой, ребята, да вы што? Ладно, то што. Але паляк, які збегне збяжыць у Канаду, і калі да Канады дацягнецца гэтая вайна, ён жа апынецца ў сітуацыі вось гэтага Яўгена з Беларусі, якому уже некуды бегчы, ён уже збег. Все, давядзецца ваяваць за Канаду, атрымліваецца. Ну так. Палякі малаўцы, піша іншы карыстальнік Яра Ярац, што ў іх патрыятызм гэта базавая рэч. Там нават злодзеі, маргіналы дэкларуюць сябе як патрыёты. То бок Польшча перадусім, прабачце за яшчэ адну асацыяцыю. А у нас не то, што крымінал не патрыятычны, у нас нават войска. Ну, да, все глядзяць у бок Расіі і фанацеюць па Вользе Бузавай. Это сапраўды заўважна, што палякі, пагаджаецца Еўген Ліцвін, якая б не была Польшча, яны яе шануюць і абараняюць, але існуе частка, якая толькі на словах патрыёт. Не, ну заўсёды так, по-моему. Да, ён так і піша, як і ў любой краіне. Яўген, а сэнс тады быў пісаць той стартавы твіт, што проста збаламучылі твітар. Палякі, як у любой краіне. 5 хвілін вашых занялі. Не маглі бы прайсці міма шыкоўнага твіта пра, напраўду, што страшную навіну. Шахеды расійскія пачалі збіваць над Беларусю. Куча сведчанняў, ракеты, стрэлы, упал на нейкі склад, нават у Гомелі, да, пажар. Як бы нагода страшная, але твітар на той твітар, каб падняць настрой, вось аккаунт русафобія ў Беларусі посціць вокладку класічнага твора Владзіміра Караткевіча. І назва сучасная. Шахет прызямліўся у Гомелі. Вось нарэшце мем з беларускім што, розніца паміж захадам і ўсходам спробаваў біць клін. Хрыстос прызямліўся ў Гародні, а ў Гомелі, атрымліваецца, прызямліўся шахет. Вот это штучнае ўтварэнне Беларусі. Вось хто, сябры, напраўду, больш за ўсіх зацікаўлены ў тым, каб адбыліся нейкія перамены, самастойнасць Беларусі ад Расіі і гэтак далей. Гомельская, Магілёўская і Віцебская вобласць. Бо расійскія шахеды і ўсё іншае, маразоцце, ракеты і зброя іншая, яны залятаюць менавіта туды. Так што матайце на вус. Але вокладка прыгожая. Будьце асцярожныя. Ну і наша абавязковая фінальная рубрика. Найлепшы твіт тыдня і сёння. Сёння ты не поверыш. Заканчиваем 2 твітамі ад русафобіі ў Беларусі. Той же самы аккаунт, які толькі што нам прэзентаваў вокладку «Шахет прызямліўся у Гомелі». Яшчэ одно шикоўнае назіранне. Мало кто знает, пишуць нам там. Но у заголовков на советской Белоруссии и названий плодово-ягодных вин один автор. Ну, дакладней, все ж таки некалькі авторов. І якія ж гэта маглі быць заголовки? Што можа стаць і заголовком артыкула на советской Белоруссии и назвы плодово-выгодного вина? Ну-ка. Из Зазеркалья. Так, ну, можа быть. Гибельная ставка. Гэта, ведаеш, калі б на этыкетках пісалі праўду. Призрак свободы. Я ведаю, что есть призрак оперы. Такое гнилой арбуз. Ну, это калі вытворца самокритично правдивый, да. Ну, мы зрабілі, да. Липосакция совести. Так, взял, чернильцем повернул и... Липосакция совести. Это цудоўна. Философия доверия. Гэта іншы уже выпадок. Это уже на троих. Гэта калі, да. Эффект созидания. Так, сябры, ўжываць алкаголь гэта зло, але мусім прызнаць, некаторыя віны
оказывается. веселяць. Эффект созидания. Нават не ўнутры, а звонку. Роза пахнет. Счастье иностранное. О, Ну, гэта калі гэта ты калі такое экспартуеш. малдаўскае ўжо нейкае. Да. Мгм. Вось так, сябры, реально назіранне гениальнае. І я думаю, што лепшы твіт на гэтым тыдні Аддаем абсолютно русафобію. справядліва, без аніякай ліпасакцыі сумлення адыходзіць да русафобіі ў Беларусі. Сябры, чык-чырык, чарговы чык-чырык бла-бла-шоу пра лепшыя твіты, лепшае назіранне, лепшую аналітыку, якое правялі для вас Алексей Сапрыкін. І Павел Свердлоў. Вы ўжо па дзеяслове правялі ў мінулым часе. Можете здагадацца, што все, Всё. чык-чырык, сябры. Да сустрэчы на наступным тыдні. Да Пакуль. пабачэння.